Лукашенко выдал этот декрет, который является модификацией декрета номер 3, так званый декрет о дармоедах. Значит, что он придумал? Ну, не он придумал, придумали за его. Значит, не будут зараз посылать листы людям з указанням суми податків, а усім безпрацовним людям буде необхідно, з їх будуть брати 100% суму за комунальні послуги, за всі послуги, які зв'язані з державними субсидіями. Это и эдукация, это и медицина, вот, это и коммунальные послуги, вода, там, газ и так далее. Это закон антидемократичный, я бы сказал, нават античеловечий, потому что он вводит у понятия коллективную отказность. Это значит, коли, допустим, семья с 4 человек, один беспрацовный, остальные працуют. Сумма увеличивается для всей семьи, бо люди ж не волки, они живут семьями. Значит, вся семья будет платить более. При этом, уличить, что это 100%, это значно более, чем бы они платили нават при тех налогах, которые ранее были. Потім ніяких разліків, скажем, бо будуть вельми складані ситуації, як це розлічити, як живе один чоловік, як два, як три, хто працює, як нема. Значить, розліки будуть робити місцеві влади. І в цьому декреті записано, що треба при кожному сільсоветі, при кожному місцевому органі створити комісії, і ці комісії будуть визначати, хто, кому треба платити 100% за услуги, так, і приводять відповідні розліки і так далі. Можете собі уявити, що це буде відбуватися, коли немає ніякої системи, як це вилічити. Як вилічити, цієї системи немає. Вот. Не кажучи про те, що немає системи відбору, хто ж тунеядець. Фактично все, що не мають праці, це тунеядці. Ось це все приведе до того, що, так думає Верховна Влада, що вони якби виводять себе за кадр. Спихивається все на місцеві органи влади. І претензії, мовляв, до їх. А до Лукашенка претензій немає. Він вже тут дав можливість зовсім другим займатися. Але зрозуміло, откуда це все пішло. Значить, є така спроба позбігнути відказності непосредньо і сорвати з людей гроші таким чином. Хоча це все вельми проблематично, бо ці подліки, які вже спробували некоторі робити, то окажеться, що це все буде ще в убиток державної системи. Це комісії, яких будуть тисячі, це вся нерозберіха, яка почнеться, це блат, який почнеться, і саме дренне почнеться спречки, склоки в сім'ях. Бо закладено так, що коли чоловік без праці, то вся сім'я несе видатки. І конфлікти, напевно, будуть. Це все зроблено для того, щоб наше громадство займалося самим собою, займалося цими непотрібними абсолютно питаннями. Що значить прийняти такий декрет? Це значить, що для працедавців можно попередить, что як только ты что-нибудь не так зробишь, то контракт с тобой разрывается. Это ще один рычаг над чоловіком, який працює. Страта праці для його не просто безпрацов'я буде, як раніше, а він вимушений буде платити гроші, яких його нема. І які тоді виснова? Виснова така, що люди, які будуть працювати на цих державних, там, недержавних установах, вони повинні будуть згаджатися з усім, що скаже працедавця. Ніяка там техніка безпеки, нічого, попробуй відкрий рот.
Бо гэта сапраўды. Далей, калі чалавек такі апынецца за бортом, і ў сям'і такая праблема, а куды яму девацца? Што яму рабіць? Першае, што ён пастараецца, это уцячы з Беларусі. Это уцячы, это міграваць куды-нибудь, дзе нармальныя людзі, дзе можна працаваць, за этого не будзе. І гэта адна з задач вось гэтага дэкрэта. Выгнаць беларусаў, выселіць, зрабіць іх беднымі, каб яны плацілі за беспрацоўе той парадкі і расчысціць месца для расійскага капіталу, для зусім другіх людзей, якія сюды прыйдуць і будуць гэта спажываць. Гэта мы бачым. Таму што тэндэнцыя на збяднення грамадства, на збяднення чалавека, вы бачыце, уся гэта палітыка эканамічная з гэтымі іпэшнікамі так званымі, з гэтымі кіёскамі, з усім, што робіцца, гэта утахціць чалавека ў беднату, каб ён выжываў. А бедныя людзі, яны нічога не могуць, яны толькі думаюць пра хлеб. І пра астальное яны ўжо думаць не здольныя. І вот гэтая палітыка, гэты дэкрэт, это чарговы. Гэта яшчэ дэкрэт нумар 1, і яшчэ горшы, чым дэкрэт нумар 3. Таму што там яны ўбачылі, там непасрэдна кожны атрымліваў пісьмо, і там напісана сума плаці. Людзі пачалі абурацца. А тут яно як бы будзе не бачна, но будзе бачна. Таму гэта вельмі такі дрэнны антынацыянальны дэкрэт, які вядзе раздор у грамадства, які прывядзе да збяднення людзей, які потым крайне несправядлівы, бо вы ведаеце, што ва ўсім жа свеце чалавек страціць працу, то ён атрымлівае грошы за беспрацоўе. А тут все наадварот. Нават тыя людзі, якія недзе зарабілі грошы, не плацячы падаткі, скажам, была ў іх магчымасць, то гэтыя людзі не жывуць у паветры. Яны гэтыя грошы расходваюць, яны таксама даюць прыбытак дзяржаве. Чалавек, які паехаў за мяжу, які там папрацаваў, і ён прыехаў з-за мяжы, прывёз грошы, і ён нідзе не працуе. Яму трэба заняцца якой другім нечым, ён можа раман хоча напісаць, але ён тунеядзец. І яго ўжо пачынаюць душыць. Але ён прыехаў, ён зарабіў там грошы, ён гэтыя грошы прывёз сюды, і ён іх пусціў, купіўшы тавары, якія на складах ляжаць, ён купіўшы тавары, пусціў іх у дзяржаўнае абарачэнне. Это элементарная дзіцячая эканоміка, это элементарна зразумела. Тым не менш, праводзіцца вот такая, просто акупацыйная палітыка, бо назваць усіх людзей, якія... вы ведаеце, што было з дэкрэтам нумар 3? Жанчыны, якія былі ў дэкрэтным адпачынку, там студэнты, які адбываўся здзек. І тыя людзі, якія то рабілі мясцовыя ўлады, яны што, поўнасцю дурні? Яны што, не разумелі, што яны робяць? Не разумелі, што яны робяць. Але можна было ім здзекавацца над гэтымі людзьмі, таму што нехта не так сказаў, нехта там выступіў супроць улады, нехта не тое слова, і значыць, мы вас паставім на месца, мы вам пакажам, дзе ракі зімуюць. Вот да чаго гэта вядзецца. Конечно, гэта будзе, яшчэ ідзе распрацоўка, ён з красавіка пачынае дзейнічаць гэты закон. І пакуль што ёсць толькі яго ацэнкі, все, але я думаю, што з цягам часу, калі ўжо гэты закон пачне дзейнічаць, то ўсё ж такі вынікі сацыяльныя будуць. Но не думаю, што ўсё это так слізка пройдзе. Хаця мой погляд на гэта даволі песімістычны, таму што пабудавана гэта так, што людзі пастараюцца ўцячы просто ўцякаць за мяжу. Вот гэтая канцэпцыя такая, як быццам адкрыта нічого не кажацца, гэта канцэпцыя знішчэння нацыі.